Я ў мастацкім агародзе толькі марная трава. А якая смех ды годзе, я пякучка крапіва. Я расту вось тут, пад плотам, і не так даўно ўзышла, а ўжо многім абармотам рукі-ногі папякла. Добрый дзень, прыхільнікі беларускай літаратуры. Сёння з вамі мы бліжэй пазнаёмімся з жыццём і творчасцю вядомага беларускага сатырыка Кандрата Кандратавіча Крапівы. Сапраўднае імя Атраховіч. 5 сакавіка споўнілася 130 гадоў з дня яго нараджэння. Няма ніводнага беларуса, які б не ведаў гэта імя. Колькі цікавага і карыснага напісаў і пакінуў нам гэты вялікі чалавек за сваё доўгае жыццё. Нарадзіўся будучы пісьменнік у 1896 годзе у вёсцы Нізок на Міншыне у сялянскай сям'і. Пачатковую адукацыю атрымаў у роднай вёсцы у царкоўна-прыхадской школе. Потым паступіў у 4-класнае вучылішча ў Стоўцах. Праз 2 гады Кандрат Крапіва перавёўся ў такое ж вучылішча ў мястэчку Койданава, цяпер Дзяржынск, бо там былі лепшыя ўмовы для навучання і лепшая бібліятэка. Менавіта там ён пазнаёміўся з лепшымі творамі класічнай літаратуры, палюбіў п'есы рускіх драматургаў і паспрабаваў пісаць. Ён нават дасылае такі верш у часопіс, але атрымоўвае адказны ліст і пакідае гэту справу аж на 8 гадоў. У 1913 годзе вучоба была скончана. І восенню 1914 года Кандрат Крапіва з вялікім хваляваннем атрымаў накіраванне ў земскае народнае вучылішча ў вёску Мнішан. Поўны планаў і надзей завітаў ён да вучняў, але спраўдзіць іх не здолеў, таму што пачалася Першая сусветная вайна і яго мабілізавалі ў царскую армію. Амаль 2 гады Кандрат Крапіва правёў у царскай арміі. Сустрэў і вялікую кастрычніцкую рэвалюцыю. У 1918 годзе яго дэмабілізавалі як настаўніка. Настаўнічаў у Каменскай пачатковай школе на Уздзеншчыне. Там і ажаніўся на дзяўчыне са сваёй вёскі Аленай Махнач. Пасля вызвалення Беларусі ад палякаў Кандрат Крапіва быў прызваны ў Чырвоную армію. Служыў у розных частках у Мінску і ў гэты ж час пачаў пісаць. У 1922 годзе быў надрукаваны яго першы фельетон «Жылі-былі» на рускай мове. Таму Кандрат Крапіва не лічыў гэта пачаткам сваёй пісьменскай дзейнасці. Толькі калі яго сталі друкаваць на беларускай мове, у газеце «Савецкая Беларусь» ён адчуў сабе далучаным да літаратуры. За кароткі час ён зрабіўся ледзь не самым папулярным паэтам на Беларусі. Пісаў ён вершы на вясковую тэму. У іх ён высмейваў цемру, забабоны, п'янства. Пасля яны склалі яго першыя зборнікі баек «Асцё» і «Крапіва», абодва 1925 года. Знае ён усё на свеце, вестак больш, як у газеце. Чуў, не чуў, а навіну скажа вам, ды не адну. Што і чуў, дык пераверне, і пайшла пісаць губерня, бо даўгі яго язык да спакою не прывык. Вой, сястрыца, чула дзіва? Кажуць, сёння нарадзіла жонка Сцёпкі Карася не дзіця, а парася. А я чула ад Аўдолі, што папы дзесь раскалолі всю царкву напапалам. Частка тут, а частка там. На Германію ж, казалі, рэпарацыі напалі. Многа знішчылі дабра. Гэта, кажуць, машкара. Так жарэ, што не дай Божа, есть траву, жывёлу, збожжа, лес паела дзе-нідзе. Пераходзіць на людзей. Вы, зязюлькі маі цёткі, што за смак вам плесці плёткі? І мазоліць языкі вам, саколікі дзядзькі. Час і сілу дарма траціць, плеткарам жа мо не плацяць. Толькі і платы бедаку,
что мозоль на языку. З восені 1924 года Кандрат Крапіва настаўнічаў у вёсцы Астравок, недалёка ад роднай вёскі. Спраў было шмат, і ён амаль закінуў літаратурную дзейнасць. Але праца не давала вялікага прыбытку, і Кандрат Кандратавіч вырашае з жонкай і дзецьмі перабрацца ў Мінск. Сябры-пісьменнікі дапамаглі Кандрату Кандратавічу уладкавацца інструктарам Цэнтральнага бюро краязнаўства пры Інстытуце беларускай культуры. Гэта вельмі карысна было для пісьменніка, але сам Кандрат Крапіва адчуваў, што ведае яшчэ недастаткова. І ў 1926 годзе у 30-гадовым узросце Кандрат Крапіва паступае ў Беларускі дзяржаўны універсітэт на літаратурна-лінгвістычнае аддзяленне педагагічнага факультэта. Ён старанна вучыцца і займаецца навукова-даследчай працай. У 1930 годзе ён заканчвае універсітэт і вырашае займацца толькі літаратурай. Кола інтарэсаў акрэслілася вельмі выразна. Гэта сатырычныя творы, п'есы і байкі. Байкі Кандрата Крапіва, населеныя птушкамі і жывёламі, бічуюць адсталыя людскія звычаі, п'янства, забабоны, пляткарства, бюракратызм і шмат чаго яшчэ. Падзеі ў байках не алегарычныя, а канкрэтныя. Яны з вясковага жыцця, сялянскага побыту. Бывае, правда, в вочы коле. Раз гнаў пастух свіней у поле, адзін велізарны парсюк, які аббегаў вёску всю, за раніцу абшнырыў за вуголля. Цяпер такі меў выгляд важны, што носа не дастаць і сажнем. Вышэй за ўсіх ён сам сябе лічыў. А што ў самога на лычы, не бачыў гэтага аднак. І вось, адзін тут падсвінак, які заўважыў бруд раней, і кажа: «Дзядзечка, твой лыч у брудзе. Нязграбна гэта ж між свіней. А што ж, калі заўважаць людзі?» Парсюк наставіў хіп. «Парсюк раз'юшан. Цераз цябе я чырванець прымушан. Такое мне сказаць асмеляцца нямногія. Дык гэта ж дэмагогія!» Парсюк наш лаецца, не дараваць клянецца, і месца мокрага крычыць не застанецца. Ты мой свінячы гонар закрануў. І так ён падсвінака грызянуў, што той за сажняў 5 адскочыў. Парсюк не надта быў ахвочы глядзецца праўдзе ў вочы. Ад сатырычных вершаў да баек, а ад іх да паэм. Вось такі лагічны шлях літаратурных пошукаў у паэзіі Кандрата Крапівы. Паэмы пісьменнік таксама ствараў у сатырычным ключы. Вельмі цікава яго фантастычная паэма-казка «Хвядос чырвоны нос», у якой пісьменнік высмейвае перажыткі старых нораваў у асяроддзі інтэлігенцыі, п'янства і багему. Празаічныя творы Кандрат Крапіва пачаў пісаць адначасова з паэтычнымі. Ён пісаў сатырычныя мініяцюры, гумарэскі і апавяданні. Усе яны ўвайшлі ў зборнікі «Апавяданні» 1926, «Людзі-суседзі» 1928 і «Жывыя краявіды» 1930. 1933 год – гэта год нараджэння Крапівы драматурга. Менавіта тады ён напісаў п'есу «Канец дружбы» і, як сам ён гаварыў, грунтоўна заграз у драматургію на шкоду іншым жанрам. Вялікім дасягненнем драматурга Крапівы з'яўляецца яго сатырычная камедыя «Хто смяецца апошнім» 1939 года. Галоўны герой п'есы Аляксандр Пятровіч Гарлахвацкі, кар'ерыст, цынік, невук, але менавіта ён узначальвае інстытут геалогіі. Яго памагаты малодшы супрацоўнік ЗЮ. Повинен сказать, что доклад Александра Петровича зрабіў на мяне потрясающее вражение. Які полет думки, якое смелое проникнение у глыбіню сівых веков. Праз алювії, делювії, пліоцени, міоцени і іншие там напластавання. Якая сила
конструктивного розуму у нашего поважания Александра Петровича, что дало ему магчимость на подставе одной невеликой костки. Да что ж это, косточки, намалевать нам яркий образ доисторичной жывёлины. Правда, засталось еще не высветленным. Размножалась она яйцами альбо чым-нибудь іншым. Але ж хіба гэта самае галоўнае? Самае галоўнае тое, што чым бы там ни было. Але она размножалась и жила, и дожила до наших дён. И сегодня мы ее живую бачим в образе нашего поважана Александра Петровича. В образ мы бачим У 1939 годзе Кондрату Крапіве зноў прыйшлося апрануць вайсковую вопратку. Ён быў камандзірам стралковай роты і вызваляў заходнюю Беларусь. Потым удзельнічаў у фінскай ваеннай кампаніі. А ў чэрвені 1941 года зноў пайшоў на вайну з першага яе дня. У час Вялікай айчыннай вайны Кондрат Крапіва усю сваю творчую энергію пераключыў на сатырычнае выкрыццё фашысцкай ідэалогіі. Воўк прыкінуўся лісой перад беларусам. Не палохайся, я свой, з ласкай, не з прымусам. Фюрэр наш, твой лепшы друг, вось, чытай паперку. Каб падняць твой паўшы дух, шле табе цукерку. Ён не можа бачыць слёз, постаці панурай, і прышле яшчэ абоз вам з мануфактурай. Мы баронім твой жа край ад тваёй жа ўлады. Зробім тут фашысцкі рай, будзеце вы рады. Байкі тыя беларус слухае з аглядкай, сам матае ўсё на вус. Брэшаш, ды не гладка, ёсць вас гэткіх брахуноў загаворваць зубы. Гітлер ходзіць без штаноў, нам жа шые шубы. Абяцае, боты дам мануфактуры. Ён пашыў бы боты нам, толькі з нашай скуры. Прызнаецца ўсё ў любві, спакушае раем. Лапы ж брудныя ў крыві, у чыёй мы знаем. Пад усмешкай воўчы клык, а цукерка з ядам. Падрыхтуем востры штык у падзяку гадам. Напружаная работа Кондрата Крапівы у перыядычных выданнях у час вайны набліжала перамогу. Але не забываў ён і пра драматургію. У гэты час выйшлі яго п'есы «Проба агнём», «Володя ў гальштук» 1943 года і «Милый чалавек» 1945. З 1947 года і амаль да канца жыцця Кондрат Крапіва працаваў у Акадэміі навук Беларусі, загадчык сектара, дырэктар інстытута мовазнаўства. І за што б ён не браўся, ён усё рабіў адказна, якасна і майстравіта. Амаль за 70 гадоў сваёй працы ён зрабіў вельмі і вельмі шмат. У 1976 годзе, калі Кондрату Крапіве было ўжо 76 гадоў, выйшла яго камедыя «Брама неўміручасці», якая стала, можна сказаць, вынікам усёй творчасці пісьменніка. Яна ўразіла чытачоў глабальнасцю праблематыкі. Сюжэт п'есы пабудаваны на адным навуковым адкрыцці. Сакрэт неўміручасці прапануе галоўны герой, вучоны герантолаг Дабрыян. Усё дзеянне адбываецца ў вясёлай і займальнай форме, як таго патрабуе жанр. Але пытанні, якія падымае п'еса, вельмі важныя і глабальныя. Аўтар прапануе сур'ёзна паразважаць над неўміручасцю і чалавечнасцю, над каштоўнасцямі, фальшывымі і сапраўднымі. Рэгуляваць рост насельніцтва. Наприклад, Ёсць розныя спосабы. Стерилизация. А хоць бы і так. мама моя, ратуйся, хто може. Так может с вас и почнем, Павел Антонович? А чого іменно з мене? Я не розумію. Товарищи, Зіма. Борис Петрович только что подарил нам неумиручесть. А вы хотите позбавить нас радости життя. Пробачьте, я зусім забыўся. Неуміручасць магчыма толькі тады, калі ўсе эндакрынныя залозы функцыяніруюць нармальна. Ось як у яго. Зусім правильно. Так что шануйте свои эндокринные залозы, Павел Антонович. Нарешті раджать можна не ў 4 гады раз, а скажем у 50.
Что ты, Миша, с тобой здарцца за тыя 50 гадоў? З вашай прапановай нельга згадзіцца і па маральных меркаваннях. Мы хочам жыць вечна. І таму адмаўляемся даваць жыццё падобным да сябе. А можа, тыя, што не народзяцца па нашай віне, былі б у шмат разоў больш таленавітыя за нас? Ну што ж, вы біолагі, вы сацыолагі, вы вырашайце гэтае пытанне. А мне ясна адно, на ўсіх неўміручасці не хопіць. Кандрат Крапіва меў талент бачыць смешнае там, дзе ніхто не бачыў. Яго сатырычныя творы б'юць, як маланка. Памёр таленавіты пісьменнік на 95-м годзе жыцця, а пахаваны на ўсходніх могілках у Мінску. За сваё доўгае жыццё Кандрат Крапіва зрабіў вельмі і вельмі шмат. Яму, класіку беларускай літаратуры, удалося стварыць шэраг высокамастацкіх твораў, сатырычныя байкі, вершы, апавяданні, а яго драматургічныя творы, асабліва сатырычныя камедыі, сталі хрэстаматыйнымі. Чытайце Кандрата Крапіву і прыходзьце да нас у Пружанскую бібліятэку.